Двое белорусских туристов загинули в Грузии в автомобильной аварии. Информацию подтвердило Белорусское министерство замежных справаў. Паводле ведомства, гэта жанчына 1983 года и мужчина 1963 года нараджэння. Авария с микроавтобусом здарылася напярэдадні на одной из центральных улиц Батуми. Паводле мясцовых паблікаў, удар был такой моцы, что некоторых пассажиров выкинуло с салону. Акрамя двух загінулых, у ДТЗ пацярпелі яшчэ 12 чалавек, якіх даставілі ў мясцовыя клінікі. У іх траўмы сярэдняй і лёгкай ступені. Паліцыя Батумі пачала расследаванне ў рамках крымінальнай справы аб парушэнні правілаў бяспекі дарожнага руху. Другі энергаблок беларускай АЭС адлучаны ад сеткі. Пра гэта заявілі на самой станцыі. Пры гэтым прычыну адлучэння не ўдакладнілі. Цяпер вядуцца дыягнастычныя захады электратэхнічнага абсталявання. Пасля завяршэння работаў энергаблок зноў падлучаць да электрасеткі. На АЭС паведамляюць, што радыяцыйны фон не змяніўся, а электразабеспячэнне спажыўцоў не парушанае. Вайсковыя камісары Гарадзеншчыны памянялі штабы на палі і асабіста прыступілі да інспекцыі ўборачнай кампаніі. Афіцэры наведалі сельгаспрадпрыемствы адразу ў 5 раёнах вобласці, дзе вывучалі хаду жніва, правяралі тэхніку і размаўлялі з камбайнерамі. Кантроль з боку ваенкаматаў арганізавалі пасля селектарнай нарады і адпаведных інструкцыяў ад Міністэрства абароны. Вайскоўцаў на палях задзейнічаюць не толькі як інспектараў, але і як своеасаблівы стымул для працы. Для тых аграрыяў, хто правініцца ці будзе працаваць без належнага энтузіязму, ужо рыхтуюць спецыяльны бонус – вайскова-палявыя зборы на 2-3 месяцы. Гэта сталася беспасярэднім наступствам распараджэння Лукашэнкі, які раней запатрабаваў цвёрда караць за зрыў уборачнай. Беларуская тенісістка Арына Сабаленка заняла 5-е месца ў рэйтынгу самых высокааплатных тенісістаў свету за перыяд з 1 ліпеня 2025 да 1 ліпеня 2026 года. Як паведамляе выданне «Трыбуна Бай», за апошнія 12 месяцаў першая ракетка свету зарабіла 35 мільёнаў 900 тысячаў долараў США. З іх амаль 14 мільёнаў гэта прызавыя выплаты за ўдзел у турнірах. Яшчэ 22 мільёны даходы ад рэкламы. Усе сумы пазначаныя да выліку падаткаў і агенцкіх камісіяў. Больш за ўсіх за год, амаль 63 мільёны долараў, зарабіў іспанец Карлас Алькарас. 2 тыдні таму Сабаленка разам з жаніхом Георгіесам Франгулісам і сабакам Эшам прыляцела ў Менск. У аэрапорце ёй зладзілі урачыстую сустрэчу з караваем ды танцамі. Акрамя асабістых справаў, у прыватнасці знаёмства жаніха са сваёй бабуляю, Сабаленка ўзяла ўдзел у адкрыцці новых грунтовых кортаў. Яны месяца на тэрыторыі Менскай сярэдняй школы нумар 86, дзе раней вучылася сама Арына. Своеасаблівы лазневы дзень злазілі напярэдадні працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Ім давялося двойчы за сотні выязджаць на тушэнне лазняў у розных раёнах Беларусі. Гэтак у Радашковічах Маладзечынскага раёну над ліквідацыяй узгарання працавалі 4 адзінкі тэхнікі. Працаўнікоў і наведнікаў у гэты момант у памяшканні не было. А ў Жыровічах на Слонімшчыне 17 кліентаў лазні самастойна пакінулі яе пасля ўзгарання. Ніхто не пацярпеў, а пажар зліквідавалі ратавальнікі. Паездка без правоў і шалома скончылася трагедыяй у Іўеўскім раёне. Паводле папярэдняй інфармацыі, 40-гадовы кіроўца матацыкла, які рухаўся з боку вёскі Трабы ў кірунку вёскі Брагі, урэзаўся ў цяжкавік МАЗ, што стаяў на дарозе. Мужчына загінуў на месцы здарэння. Работнікі дзяржаўтаінспекцыі высветлілі, што загінулы не меў пасведчання кіроўцы адпаведнай катэгорыі, а падчас паездкі яшчэ і не надзеў моташалом. Паводле факту ДТЗ вядзецца правяранне. До 15 гадоў пазбаўлення волі пагражае 37-гадоваму Мінчуку за спробу падманам завалодаць кватэрою другога чалавека. Злачынную дзейнасць раней судзімага чорнага рыэлтара спынілі праваахоўнікі. Злодзей увайшоў у давер да 49-гадовага гаспадара двухпакаёвай кватэры, які меў праблемы з алкаголем і запазычанасць у камуналцы. Махляр ствараў уражанне, што клапоціцца, плаціў за паслугі ЖКГ і выдаваў невялікія сумы наяўнымі, абяцаючы абмяняць кватэру на аднапакаёўку з даплатаю. Аднак напярэдадні ўгоды пацярпелы даведаўся, што яго адсяляюць у вёску за 50 кіламетраў ад Менску і адмовіўся падпісваць дакументы. Тады ашуканец збіў уласніка і прымусіў напісаць распіску пра няісную буйную пазыку. Фігуранта затрымалі ды завялі крымінальную справу. Сёння ў Варшаве развітаецца са Святланою Курс, выбітнай беларускай пісьменніцай, журналісткай і перакладчыцай. Аўтарка знакамітай аповесці «Па што ідзеш воўча», лаўрэатка прэміі Гідройця, пайшла з жыцця 20 ліпеня пасля цяжкай хваробы. Імша па пісьменніцы распачнецца о 14 гадзіне ў касцёле святога Аляксандра.
А 15:30 у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве распачнецца грамадзянская паніхіда. Перад смерцю Святлана папрасіла аб крэмацыі, таму ў зале будзе урна з ейным прахам. Родныя просяць усіх, хто прыйдзе аддаць шанаванне, не фатаграфаваць і не прыносіць шмат кветак. Паводле пастановы сям'і спачыне Святлана Курс удома у Беларусі. Адзін з самых вядомых сучасных беларускіх пісьменнікаў Альгерд Бахарэвіч выдае новы раман «Падземныя пераходы». Пра гэта паведаміла выдавецтва Янушкевіч. У продажы кніга з'явіцца 28 жніўня, а пакуль можна аформіць перадзамову. Але купляць кнігу з Беларусі небяспечна. Так званая кааліцыя кнігавыдаўцоў, у якую залічылі і выдавецтва Янушкевіч, прызнаная ў Беларусі экстрэмісцкім фармаваннем. Экстрэмісцкімі творамі ўлады ў Беларусі лічаць і дзве іншыя кнігі Бахарэвіча «Сабакі Еўропы» і апошняя кніга «Пана А». Новы раман Бахарэвіча ў анатацыі называюць глытком свежага паветра і дзёрзкім поглядам на рэчаіснасць, які спадабаецца далёка не ўсім. У Беларусь вяртаецца сапраўднае летняе спякотнае надвор'е. Сіноптыкі абвясцілі жоўты ўзровень небяспекі. У асобных раёнах на паўднёвым захадзе слупкі тэрмометраў падымуцца да плюс 30 градусаў. Надвор'е будзе вызначаць вобласць павышанага атмасфернага ціску. Таму агулам па краіне дзень будзе камфортным і сонечным. Ніякіх дажджоў, навальніцаў, толькі невялікая воблачнасць. Удзень будзе дзьмуць умераны паўднёвы вецер, уночы і раніцай месцамі магчымы слабы туман. Самае цёплае надвор'е чакаецца на Берасцейшчыне і Гарадзеншчыне, там ад 27 до 30 градусаў. У Гомлі чакаецца да плюс 28, а ў Менску, Віцебску і Магілёве будзе суха і прыемна ад 24 до 27 градусаў. Карыстальнік соцсеткі Трэц заўважыў у Чырвоным бары пад Менскам малых лісянятаў. Раніцаю яны пазяхалі, грэліся і сушыліся на сонцы. Як гэта рабілі, глядзім без каментара. Дзякую, што глядзіце нас. Калі для вас гэта бяспечна, падтрымайце гэтае відэа лайкам і каментаром. А аператыўна сачыць за развіццём падзеяў зручна на сайце Белсату і ў нашых соцсетках. Пра галоўныя ж падзеі дня распавядуць мае калегі а 19 гадзіне ў эфіры нядзельнай студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з намі.